У чэмпіянаце Беларусі справы ў брастаўчан зараз ідуць не лепшым чынам, але ў лізе Еўропы яны плануюць прайсці ў наступны раунд. Паражэнне ад Шахцёра і нічыя з аўтсайдэрам Лучом, па словах футбалістаў і трэнераў, ніяк не паўплывалі на пазітыўны настрой перад важнай гульнёй у лізе Еўропы. Настроение нормальное, все находимся в предвкушении праздника. Все, что было, все эти игры, которые закончились, к сожалению, с неблагоприятным исходом для нас, мы их уже забыли. И вот готовимся непосредственно к новому турниру, к новому вызову. Мы хотим пройти следующий раунд, но здесь первая домашняя игра, поэтому, конечно, хочется сыграть на ноль сзади. Ноль в обороне, это будет хорошим результатом. Динамо згуляе супраць чацвёртай каманды чэмпіянату Грэцыі Атромітасам. Абодва супернікі прыкладна роўныя па ўзроўні гульні. На карысць брастаўчан можа згуляць і той факт, што грэкі толькі рыхтуюцца да новага сезона, тады як у беларускім чэмпіянаце ўжо завяршыўся першы круг. Адзін з асноўных нашых мінусаў – грандыёзныя перамены ў складзе каманды. Новым гульцам неабходны час, каб разгуляцца, а яго няма. Якасную гульню патрэбна паказваць тут і зараз. Адзін з навічкоў, украінскі нападаючы Алексей Хабленка, запэўнівае, ўжо паспеў освоиться и в любой момент может допомогчи команде на поле. Освоился хорошо, супер вообще. Все пацаны приняли очень здорово вообще. Сейчас тренируюсь на 100%. Вообще очень приятно находиться в такой атмосфере. Гульня на спорткомплексе «Брэскі» пачнецца ў 20:45. Сустрэча ў адказ пройдзе ў Афінах 2 жніўня. Там і вырашыцца лёс пуцёўкі ў трэці раунд Лігі Еўропы. Алекс Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».